У ліпені 1938 года у невялікай вёсачцы Воўчын, што зараз у Берасцейскай вобласці, адбывалася дзіўная падзея. Ноччу, пры святле ліхтара, невялікая група людзей, складзеная збольшага са святароў і паліцыянтаў, хавала ў крыпце мясцовага касцёла апошняга караля Рэчы Паспалітай, Станіслава Аўгуста Панятоўскага. Дык а чаму ноччу хавалі? Што, днём не было часу? Справа была зусім у іншым. Можна святло ўключыць. Справа была ў тым, што ў гэтым годзе Сталін закрыў апошні дзейнічаючы касцёл у Ленінградзе, касцёл Святой Кацярыны, у якім якраз і быў пахаваны Станіслаў Аўгуст Панятоўскі, які памёр яшчэ ў далёкім 18 стагоддзі. Трохі падумаўшы, савецкая ўлада вырашыла аддаць цела Панятоўскага Польшчы. Польшча паставілася да гэтай прапановы не вельмі радасна і ціхенька пахавала свайго караля не ў каралеўскай усыпальніцы ў Кракаве, а ў радавой пахавальні Панятоўскіх у богам забытым Воўчыне. Нічога не разумею. Дзе пахавалі? Дык а што з ім было не так? Панятоўскі кароль цялё, кароль здрайца. Усе 200 год за ім цягнуўся імідж самага недарэчнага, самага няеглага ўладара Рэчы Паспалітай, які толькі і ўмеў, што ладзіць балі і хадзіць у тэатр, а па выніку разваліў краіну. Эх, такую краіну разваліў. А Гарбачоў што разваліў? Дмітро ж Гарбачова нічога не развальваў. І на самой справе ёсць меркаванне, што Панятоўскі не вінаваты ў развале Рэчы Паспалітай. Давайце паспрабуем разабрацца разам. Будучы кароль паходзіў з падляшскага роду Панятоўскіх. Дзед Станіслава быў яшчэ звычайным харунжым у польскім войску. А вось бацька, таксама Станіслаў, зрабіў бліскучую кар'еру, заняў процьму пасадаў як у каралеўстве польскім, так і ў вялікім княстве. Быў вельмі блізкім паплечнікам самого шведскага караля Карла XII і па выніку выцягнуў свой род з шэранькіх сераднячкоў у кола, набліжанае да магнатаў Рэчы Паспалітай. Менавіта пры Станіславе старэйшым умацаваўся герб роду Панятоўскіх цялё. Калі б толькі бацька ведаў, што ягонага сына будуць называць цялём не за моц і упартасць, а за мычанне і жаванне, то, напэўна, нешта памяняў бы. Малы Станіслаў Антоній, альбо Антось, як яго называлі ў дзяцінстве, атрымаў вельмі добрую адукацыю. Размаўляў на некалькіх мовах, іграў на розных музычных інструментах, мог падыскутаваць пра старадаўнярымскую паэзію і гісторыю і нават выступаў у тэатры. Што для тых часоў было крыху незвычайна. У 16 гадоў бацька адправіў сына за мяжу набірацца вайсковага вопыту. Але Станіславу больш упадабаў тэатры і музеі. А яшчэ, канешне, еўрапейскія балі, на якіх, зрэшты, пазнаёміўся з вялікай колькасцю сур'ёзных людзей. Карацей, туды-сюды стаў наш Панятоўскі цудоўным дыпламатам. Адукаваны, інтэлігентны, дасціпны, прыязны і, калі трэба, тэатральны і крыху меланхалічны. Кума лонтре! Кум тлапасе! У 1755 годзе будучы кароль адправіўся ў Пецярбург як прыватны сакратар ангельскага пасла Чарльза Уільямса. Дыпламатыя дыпламатыі, але Панятоўскаму было тады 23 гады, і апроч работы шукаў ён, канешне, яшчэ і розных амурных прыгодаў. Маладому ліцвіну мясцовыя грубыя барышні не дужа падабаліся. Мужчына? Вы так інтарэсна, вы танцуеце? Я тут трамвая чакаю. Цудоўна, я таксама чакаю. А вось адна маладая, гарэзлівая, прыгожая еўрапейская дама з чорцікамі ў вачах яму вельмі прыйшла даспадобы. Звалі гэту маладую, гарэзлівую нямецкую дзяўчыну Сафія Фрэдэрыка Аўгуста Ангальц-Цэрбская.
альбо папросту Кацярына Аляксеевна. І была яна жонкай будучага расійскага імператара Пятра III. Але ні высокі статус, ні іншыя фармальнасці бурнаму раману паміж Кацярынай і Станіславам не зашкодзілі. 3 гады з перапынкам працягваліся прыгоды Панятоўскага ў Пецярбургу, покуль Пётр III не даведаўся пра тое, што ягоная жонка цяжарная ад польскага шляхціча. У выніку Панятоўскі вымушаны быў з'ехаць і на радзіме зноўку з галавой зарынуўся ў палітыку, а расійская імператрыца пачала шукаць сабе новых каханкаў. І ўсё нібыта на гэтым і скончылася. Але гісторыя, як заўсёды, вырашыла дадаць перцу. У 1762 годзе ў Расіі была арганізаваная змова супраць імператара Пятра III, які нечакана вырашыў адмовіцца ад трону. І абсалютна раптоўна пасля гэтага памёр ад колікаў. Ну, а чого ви смієтеся? У расійскіх уладароў часта такое здараецца. Дай бог, дай бог. Ну, імператрыцай стала Кацярына пад парадкавым нумарам 2. А менш чым праз 2 гады, досыць нечакана таксама, памёр кароль польскі і вялікі князь літоўскі Аўгуст III Сас. Без усякіх колікаў, проста стары быў. І ў 1764 годзе шляхта пацягнулася на новыя выбары караля. У бітву за трон увязаліся чартарыйскія, буйнейшы магнацкі род Рэчы Паспалітай на той момант. Яны паклікалі да сябе ў саюзнікі расійскую імператрыцу Кацярыну II. Тая, відавочна, пагадзілася, але нечакана прапанавала сваю кандыдатуру. Нікому невядомага шляхціча Станіслава Панятоўскага. Вітайце новага караля! Я не чую ваших віватаў, ваших аплодысментаў! Дзякуй вам, дарагія! Дзякуй вам за ўсё! Шляхта была ў паніцы, чартарыйскія ў роспачы, бо яны самі хацелі заняць той трон. Але Кацярына проста ўвяла войскі і прымусіла шляхту прагаласаваць за свайго былога каханка. Вот это любовь. А, якая любоў? Проста яна ведала, што Панятоўскі цялёк. Вось так раптам на троне Рэчы Паспалітай апынуўся прадстаўнік невысокага шляхецкага роду, нічым сябе не праявіўшы меланхалічны аматар тэатраў Станіслаў Панятоўскі, якому для важнасці дадалі яшчэ тытул Аўгуст. Сентябрь. Октябрь. Ноябрь. Расчёт окончен. Ой, каты, аддам я вас у КВН з вашымі жарцікамі. Але ж дзяржавай кіраваць, і гэта не ў тэатры іграць. Справы ў караля адразу не заладзіліся. Спачатку Панятоўскі паспрабаваў правесці пэўныя рэформы, але гэта прывяло да бунту шляхты, барскай канфедэрацыі і першага падзелу Рэчы Паспалітай у 1772 годзе. Пасля падзелу Кацярына загадала ўладкаваць у Рэчы Паспалітай пастаянную раду, орган, які мусіў кіраваць дзяржавай у прамежку паміж соймамі. Такі сабе першы ўрад Рэчы Паспалітай. Ну і відавочна, што ў раду ўваходзілі падкантрольныя Кацярыне сановнікі плюс сам кароль. У народзе гэты орган назвалі пастаяннай здрадай. Усе наступныя дзесяцігоддзі Панятоўскі сядзеў пад абцасам Кацярыны II і выконваў усе яе патрабаванні, а дакладней патрабаванні яе паслоў, якія перыядычна запрашалі Панятоўскага да сябе ў госці і знаёмілі яго з правільнай павесткай. Сам жа Панятоўскі праводзіў свае дні ў забавах. У яго было безліч каханак, ён ладзіў бясконцыя віп-вечарынкі, збіраў карціны, хадзіў па тэатрах і ў пэўны момант назбіраў пазыкаў па суме роўных гадавому бюджэту Рэчы Паспалітай. А дзе Генрыета? Ваша высокосць, тут рахункі прыйшлі. А Генрыета дзе? У Варшаве шляхта па-злому жартавала. У Расіі баба каралём, а ў нас кароль бабай. Панятоўскі парваў з расійскімі ўплывамі толькі ў пачатку 1790-х гадоў, калі ў Варшаве сабраўся вялікі 4-гадовы сойм, на якім шляхта пры падтрымцы Прусіі паслала Кацярыну II лесам
і запусціла вялікую праграму рэформаў. Панятоўскі глянуў на ўсё гэта і падумаў, што сапраўды ёсць шанец скінуць ярмо расійскай апекі. Ён далучыўся да рэфарматарскага руху і 3 мая 1791 года падпісаў знакамітую канстытуцыю. Ну вось, сабраўся мужик. Молодец. А ты кажаш цялё, цялё. Але як толькі прыпякло, ад гэтай канстытуцыі адмовіўся. Было ўжо позна. Канстытуцыя справакавала другі падзел Рэчы Паспалітай, пасля трэці падзел і канец. Зломлены кароль бязвольна падпісваў усе дакументы, якія яму прывозілі расійскія паслы. І ў 1795 годзе ў Гародні падпісаў адрачэнне ад трону. Такі вось кароль цялё, якога нават праз 150 гадоў пасля смерці не хацелі хаваць на ягонай радзіме з пашанай. Але мы не рабілі б гэтую перадачу, калі б не было якога-небудзь але, ці не праўда? Дык і без але нармоз. Але распавядаючы пра Панятоўскага, трэба памятаць, што ён родам быў з беларускага Падляшша, а гэта значыцца, мог валодаць унікальнай здольнасцю рабіць канструктыўныя рэчы, знаходзячыся ў несвабодзе і пад кантролем варожых сілаў. Давайце паглядзім з гэтага боку. Ужо ў першы год свайго кіравання Панятоўскі адкрыў рыцарскую школу, навучальную установу, якая мусіла рыхтаваць вайсковую эліту. Прычым кароль змог зрабіць так, што школа гэтая фінансавалася за расійскія грошы. З гэтай школы, напрыклад, выйшаў Тадэўш Касцюшка. Тады ж кароль распачаў вялікую рэформу гарадскога кіравання і грашовую рэформу. У Рэчы Паспалітай пасля доўгага часу пачаў працаваць манетны двор і выпускацца новыя талеры. Калі з Рыма прыйшла навіна пра ліквідацыю ордэна езуітаў, кароль змог зрабіць так, што на базе вялізнай маёмасці ордэна была ўтвораная нацыянальная адукацыйная камісія, першае міністэрства адукацыі ў Еўропе. Нават ад пастаяннай рады, яна ж пастаянная здрада, Панятоўскі змог атрымаць крыху карысці. Пры ўсёй прадажнасці пастаянная рада была першым рэгулярным урадам Рэчы Паспалітай. Кароль працягнуў праз гэтую сумнеўную структуру шэраг важных рэфарматарскіх законаў. Кароль ініцыяваў падатковую рэформу і падтрымаў пабудову шматлікіх новых мануфактур. Ягонай правай рукой у ВКЛ быў падскарбі Антоній Тызенгаус, які падтрымаў караля і запусціў процьму мануфактур на Гарадзеншчыне. У Тызенгауза не дужа атрымалася, але агулам эканоміка Рэчы Паспалітай моцна ажывілася ў гэтыя гады. Яшчэ ў 1766 годзе Панятоўскі заснаваў у Стамбуле школу ўсходніх моваў, дзе праходзілі навучанне будучыя дыпламаты. Пры неверагодна слабой дыпламатычнай службе Рэчы Паспалітай гэта быў вельмі моцны крок. Ну і відавочна культура. Тут кароль разышоўся напоўніцу. Арганізаваў выданне газеты, заснаваў таварыства кнігі, спіраў карцінныя галерэі, падтрымліваў тэатры, запрашаў замежных зорак і шмат-шмат чаго яшчэ. Зрэшты, і ад Канстытуцыі 3 мая Панятоўскі адмовіўся не проста так. Ён хацеў захаваць хоць нейкую частку сваёй дзяржавы. Але ў сітуацыі паўраспаду гэта ўжо мала каго цікавіла. У 1794 годзе Тадэўш Касцюшка адмовіў каралю ў праве далучыцца да паўстання. Прыніжаны ўсімі, Панятоўскі памёр у 98 годзе ў Пецярбургу, крыху перажыўшы сваю былую каханку і крыўдзіцельніцу Кацярыну II. Дык я так і не дапетрыў. Дык ён цялё быў ці не цялё? Ну, глядзіце, калі вот ўсё скласці і палічыць, то выходзіць, што рэформаў Панятоўскага было не так ужо і мала. Рэч Паспалітая пры Панятоўскім эканамічна паздаравела і займела пэўны ўнутраны сістэмны апарат. І дзіўная справа. Панятоўскі спрабаваў праводзіць свае рэформы пры дапамозе расійскіх паслоў у Варшаве і нават часам на іх грошы. Ён спрабаваў узмацніць і выратаваць сваю дзяржаву ад душыцеля пры дапамозе рэсурсаў самого душыцеля, асцярожна і паступова. Вельмі спецыфічная і, дазволю сабе сказаць, крыху беларуская тактыка. І ў яго амаль што атрымалася. Але... Знакаміты авантурыст Джакама Казанова, які быў добра знаёмы з каралём, даведаўшыся аб яго смерці ў 98 годзе напісаў,
што Панятоўскі быў вельмі добрым чалавекам і гаспадаром, але зрабіў адну вялікую памылку. Перажыў сваю дзяржаву.